Лукашенко, як з марыянеткай, патрэбны толькі ціск. Сітуацыя, што выйшла я, гэта менавіта сітуацыя не дамова з рэжыму, не то, што Лукашенко пайшлі там на нейкія саступкі, а менавіта таго, што мы дайшлі да пэўнай кропкі, мы даціснулі гэту сітуацыю са мною. Потому что ситуация с политвязнями, она не первый раз повторяется в Беларуси. Она была в 2006 году, она была в 2010 году. И завжди вводились санкции. Санкции, я кажу, что они дзейнічаюць. По размовах с этими людьми бачно, наколькі яны раз'юшаныя гэтымі санкциями. Хоть яны там гонки демонструют, что нам все равно, мы все импорта заместили, там можете хихи-ха-ха. Насамрэч, яны дзейнічаюць гэтыя санкцыі, і яны для іх вельмі балючыя. Безумоўна, што ёсць лобі эканамічнае, ідэалагічнае, якое і ў Еўропе, на жаль, працуе, якое кажа, што санкцыі, давайте адмаўляцца ад гэтых санкцый, чтобы людзей выйшлі. Не, калі мы зноў адмовімся ад санкцый, не даціснем рэжым гэтымі санкцыямі, гэта значыць, што праз пэўны час будуць новыя палітвязні. Вызваляючы 10 чалавек, гэты рэжым адначасова хапае і кідае за краты 20. І зноў жа, калі мы адмяняем гэтыя санкцыі, адклікаем гэтыя санкцыі, рэжым разумее, што гэта тактыка, што мы бярем закладнікаў і пасля імі гандлюемся, прабачце, мы як тавар атрымліваемся. Яна працуе, яна цудоўна працуе, гэтая тактыка. То бишь можна і далі гэта ўсё рабіць, браць закладнікаў і гандлявацца. Санкцыі, гэта ўжо нават мякка кажучы. Патрэбна жорсткая блакада гэтага рэжыму, жорсткая эканамічная блакада. Гэта Беларусь транзітная краіна. Чаму дагэтуль ідзе нейкі гандаль з канцлагерам? Чаму праз Беларусь, якая фактычна з'яўляецца акупаванай тэрыторыяй, дагэтуль ідзе нейкі транзіт? Гэта, канешне, не сказала, я бы жорстко выказала, что это просто ганьба, это ганьба цивилизованного свету, что там людей забивают, катують не год, не два, это дожится 30 год. И ідзе гандаль спокойно. Я выступаю за жорсткие санкции, за жорсткий гандаль. Пагатоў, што, як я даведалася, вышэўшы вось таводы, што дагэтуль не ўведзены санкцыі менавіта за палітвязняў. Гэта наш сорам, я лічу, што мы мусім дапрацаваць гэтую сітуацыю, каб былі санкцыі менавіта за палітвязняў.